О найсвяцейшая Маці, Дзева нястомнай дапамогі, ці пачуеш мае маленні за ўсе дні навенны? Звяртаюся да Цябе з бязмежным даверам і прашу Цябе, каб дабрыня і міласэрнасць Твая былі для мяне невычэрпнымі. Ты бачыш і ведаеш лепш, што мне патрэбна для вечнага шчасця, для адпушчэння грахоў. О, Маці, аддаюся ў рукі Твае. Спадзяюся, што Тваё сэрца не пакіне без увагі мае просьбы. Калі Ты не ўдзеліш мне ласкі, аб якой я цяпер прашу ў Цябе, то дай мне тую, якая будзе для мяне найкаштоўнейшай. О, Марыя, Маці мая, будь благаслаўлённа навекі. Няхай вечная удзячнасць мая будзе з Табою. Прашу Цябе, не абмяжоўвай сваёй міласэрнасці і удзялі ласкі ўсім, хто мне дарагі і блізкі. Благаславі мяне, благаславі ўсіх, каго я люблю. Дай нам усім ласкі, дабрыні і любові, каб мы маглі праслаўляць Твайго Божага Сына Езуса Хрыста. Беззаганная Дзева, Маці Божая і наша добрая Маці, маліся за нас да Езуса. О беззаганная Дзева, у дні Тваёй славы не забывайся на трывогі бедных людзей. Звярні міласэрныя вочы на тых, хто знаходзіцца ў смутку і роспачы, хто змагаецца з цяжкасцямі, вусны якіх няспынна чэрпаюць горыч з кубку жыцця. Змілуйся над тымі, хто страціў сваіх блізкіх, і над тымі, хто любіць адзін аднаго, але жыве ў разлуцы. Змілуйся над самотнымі сэрцамі. Змілуйся над тымі, каго любім і за каго хвалюемся. Змілуйся, уладарка святая, над тымі, хто плача, моліцца і пакутуе. І дай нам усім надзею і святы мір. Амэн.